21 гадзіна аб'ектыў. І распачынаем разам першы працоўны тыдзень каляндарнай зімы. У студыі Кірол Смеглікаў і ў скароце пра важныя тэмы выдання. За ўдзел у перадвыбарчых мітынгах, буйныя штрафы. Они хотят выслужиться перед кем-то повыше, возможно, пройти по карьерной лестнице, отчитаться перед президентом, который сказал, что нужно выкручивать наблюдателям руки и головы. Кому патрэбная інтэграцыя? Цяперашні тэрмін Владимира Путина на пасадзе прэзідэнта Расіі скончыцца, і, зразумела, яны ўжо думаюць над тым, як яго прадліць. Новое жыллё, у якім немагчыма жыць. Как будто вы в холодильнике, наверное. Потому что на улице, что здесь, мне кажется, здесь даже больше холода. Буйныя штрафы за арганізацыю або ўдзел у акцыях, якія адбываліся ў межах парламенцкай выбарчай кампаніі. Як толькі увага беларусаў пераключылася на штодзённыя пытанні, дзяржава паклікала ў суды удзельнікаў пікетаў, якія тут жа назвалі несанкцыянаванымі масавымі мерапрыемствамі. Пра канец свабоды выказванняў Юлія Тяльпук. 8 лістапада выбарчы пікет некалькіх альтэрнатыўных кандыдатаў і народная сустрэча крытыка ўлады. Службы ў цывільным робяць сваё. Дынамік разбілі, учынілі хапун. За правядзенне гэтага пікету сябру АГП Дзяніса Красачку пакаралі штрафам у памеры 25 базавых велічынь. Рашэнне першамайскага раённага суда Менску абвесцілі пасля доўгага перапынку. Они хотят выслужиться перед кем-то повыше, возможно, пройти по карьерной лестнице, отчитаться перед президентом, который сказал, что нужно выкручивать наблюдателям руки и головы. А я как раз-таки на это мероприятие призывал записываться всех наблюдения. Супярэчнасць у тым, што выбарчыя пікеты не санкцыянуюць. Трэба толькі папярэдзіць выканаўчы камітэт пра дату і месца правядзення, што і зрабіў кандыдат у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Мікалай Маслоўскі. Я лично ножками занес в Мингорисполком бумажное уведомление, положил в ящик. Я еще через форму электронной связи с сайта Мингорисполкома написал еще электронное обращение. Уведомление за 2 суток, даже больше было, что там, на площади Свободы, будет проходить мой пикет. Праз 5 дзён пасля выбараў старшыня ЦВК хвалілася. Сколько человек получило возможность для свободного выражения своих мнений, своих позиций через государственные средства массовой информации, через проведение свободных митингов, пикетов, общественных мероприятий. Эти цифры, они просто вдохновляющие. Натхненне пакінула нас разам з міжнароднымі назіральнікамі. Судовыя працэсы рушылі супраць больш чым 20 асобаў. За ўдзел ці арганізацыю пікетаў у часе электаральнай кампаніі. Артыкул 2334 Кодексу аб адміністратыўных парушэннях. Сёння ж ужо на 50 базавых суд аштрафаваў актывістаў Ніну Багінскую, Вольгу Мікалайчык і Леаніда Кулакова. Апошняга за ўдзел у сустрэчы свабодных людзей на сталічнай плошчы Свабоды 16 лістапада. Мэтаю гэтых рэпрэсіяў палітычны аглядальнік Аляксандр Класкоўскі называе стрыманне вулічнай актыўнасці. Нейкімі штрафамі ці адміністрацыйнымі дробнымі арыштамі цяпер трошкі збіць гэтую хвалю, людзей трошкі нейкіх напалохаць, і каб не было масавых выступаў падчас прэзідэнцкіх выбараў. Таму што вось гэта тое, чаго ўлада найперш баіцца, і каб не было, як у 2010 годзе, калі ўжо там без усялякіх цырымоніяў давялося разганяць тую самую плошчу, хапаць сотні людзей, саджаць за краты. А праваабаронца вясны Валянцін Стэфановіч лічыць, што дазвол на суды сістэма атрымала пасля таго, як міжнародная супольнасць дала выбарам нізкую ацэнку. Кампанія праваабаронцы за свабодныя выбары звярнулася да кіраўніка краіны з заклікам. Мы закликаем влады спыніць неадкладна все гэтыя рэпрэсіі, і што вось гэтыя рэпрэсіі в поствыбарчы перыяд яшчэ больш падкрэсліваюць недэмакратычны характар выбараў. Сёння толькі штрафы. Да канца гэтага тыдня запланаваныя яшчэ больш за 20 судоў. Юлія Тяльпук, Белсат. 16 абвінавачаных, $1,5 мільёна, $60 000 і кілаграм
золата. Следчае управленне КДБ завершыла папярэдняе расследаванне крымінальнай справы па фактах карупцыі ў часе паставак тэлекамунікацыйнага абсталявання камп'ютараў і праграмнага забеспячэння ў Беларусь. Адзінай з галоўных фігурантаў справы экс-намеснік дзяржсакратара Савету бяспекі краіны і былы начальнік службы бяспекі Лукашэнкі Андрэй Уцюрын. Паводле прэсавай службы КДБ злачынцы, сярод якіх былі як высокапастаўленыя чыноўнікі, гэтак і банкіры ды бізнэсоўцы бралі хабара за падпісанне дамоваў на пастаўкі тэхнікі для Белтэлекаму, закуп ліцэнзію, працы з банкаўскімі сістэмамі ды іншым. У прыватнасці экс-ахоўніка Лукашэнкі вінавацяць у атрыманні хабару на суму не менш за $190 000, а таксама у падбухторванні да хабару. Кіраўнік краіны звольніў Уцюрына яшчэ напрыканцы красавіка, а ўжо праз 3 дні Уцюрына затрымалі пры атрыманні хабару ад прадстаўніка расійскай камерцыйнай структуры. Больш за 13,5 мільярда рублёў. Столькі па стане на 1 лістапада беларусы вінныя банкам. Паводле Нацыянальнага банку гэта амаль на 2,5 мільярда больш, чым у мінулым годзе. Больш як на мільярд з пачатку года павялічыліся запазычанасці на жытло і амаль на мільярд вырасла запазычанасць па спажывецкіх крэдытах. Высокія тэмпы крэдытавання ў Беларусі фіксуюцца з 2017 года. Тады яны ўзраслі на 75%, а яшчэ праз год больш як на 45%. У сувязі з гэтым кіраўніцтва Нацыянальнага банку Беларусі дапускае магчымасць ускладнення працэдуры атрымання спажывецкіх крэдытаў. 6 дзён засталося да сустрэчы, на якой Масква і Менск маюць узгадніць дарожныя на мапы па паглыбленні інтэграцыі. Каму гэта патрэбна найбольш, высвятляў Александр Папко. Сергей Румас и Дмитрий Медведев сустрэнуцца ў пятніцу ў Сочы, заявила прэс-служба нашага ўраду. Мэта – узгадніць дарожныя мапы па паглыбленні беларуска-расейскай інтэграцыі, а сам інтэграцыйны план Лукашенко і Путін маюць падпісаць 8 снежня. Гэта можа быць нейкі дэкларатыўны нават вельмі агульны дакумент, які трэба будзе прадставіць публіцы, паказаць, што мы працуем у гэтым кірунку. 8 снежня не выпадковая дата. У гэты дзень 20 гадоў таму Лукашенко і Ельцин падпісалі дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы, якой Менск і Масква так і не выканалі. Сёння перамога на полі інтэграцыі дадала б Крамлю сілаў, каб зрэалізаваць іншыя амбіцыі. 9 снежня ў Парыжы адбудуцца перамовы у фармаце нармандскай чацвёркі па сітуацыі на ўсходзе ўкраіны, і там таксама Масква зможа дасягнуць нейкіх пазітыўных для сабе рэзультатаў. 20 гадоў таму Беларусь і Расія дамовіліся стварыць супольную канстытуцыю, валюту, суд і парламент, разам весці дыпламатыю, эканамічную палітыку і абараняцца. Уладзімір Путін нават прапанаваў на 2004 год прызначыць выбары супольнага прэзідэнта. Адной з прычынаў рэанімацыі саюзнай дамовы, на думку Александра Какшарова, можа быць гэтак званая праблема 2024 года. Гэта той час, калі цяперашні тэрмін Владимира Путина на пасадзе прэзідэнта Расіі скончыцца, і, зразумела, яны ўжо думаюць над тым, як яго прадліць. Толькі 35% расейцаў жадаюць, каб Беларусь і Расія сталі адной дзяржавай, паведамлялі ў красавіку сацыёлагі з усерасійскага цэнтру вывучэння грамадскага меркавання. Ці варта настолькі аб'ядноўвацца? А мы что, разделены? Все-таки братские страны. Вернуться в СССР. Чем дружнее, тем лучше, мне кажется. Все бы все республики, если бы там организовались, то мне кажется так вот. Хотя Лукашенко хитрый такой, но хитрый он молодец, он для своей республики все делает. Это вот мне нравится. Ну, все-таки обижает Путина, мне кажется. Мы можем сходиться, расходиться, мы можем, но все-таки два государства должны быть разные. Інтэграцыя будзе не палітычная, а эканамічная, адпіраецца Менск. Аднак самога плану інтэграцыі не публікуе. Пра перамовы са спасылкай на ўласныя крыніцы распавядае толькі расійская газета «Камерсант». Паводле яе Масква дабіваецца супольнага падатковага кодэксу, увядзення Менскам эмбарга супраць еўрапейскіх харчоў, аб'яднання мытняў і супольнай энергетычнай палітыкі. Калі ёсць інтэграцыя эканамічная, то яна немагчымая і паўнавартаснае функцыянаванне без палітычнай таксама інтэграцыі, перадачы часткі суверэнітэту
суверэнітэта да наднацыянальных органаў. Ніякай інтэграцыі без кампенсацыі падатковага манеўру. Ужо неаднойчы заяўляў Александр Лукашенко. Аднак ці гатовая Москва кампенсаваць Менску амаль 6 мільярдаў долараў. Менавіта столькі, паводле падлікаў Белнафтахіму, ён страціць да 2025 года праз павышэнне цэнаў расійскай нафты. Кожны год запросы з боку Беларусі возрастаюць, і Москва зараз не мае тых фінансавых сродкаў і магчымасцяў далей падтрымліваць вось гэтую эканамічную мадэль, якую Лукашенко адбудаваў. Анансаваных дакументаў 8 снежня Александр Лукашенко можа і не падпісаць, не выключае Дмітрый Балкунец. Але, на ягоную думку, Москва мае дастаткова цярплівасці ды рычагоў, каб змусіць Менск да жаданай Крамлём інтэграцыі. Александр Попко, Белсат. Спадарства, а мы працягваем выданне аб'ектыву. І да навінаў замежжа. Дзень першага прэзідэнта ў Казахстане упершыню адзначылі без Нурсултана Назарбаева на пасадзе кіраўніка краіны. Цяперашні прэзідэнт практычна праігнараваў свята і абышоўся сухім віншаваннем папярэдніка ў твітары. Мае калегі працягнуць. 1 снежня ў Казахстане адзначаецца дзень першага прэзідэнта Нурсултана Назарбаева. Ягоным імём названыя вуліцы, вучэбныя установы, аэрапорт і нават сталіца краіны. Адмыслоўца кажа, што апроч назваў, негледзячы на сыход з пасады, Назарбаев застаўся і ў палітычным жыцці краіны. Решения в стране могут приниматься только с согласия обоих персон. Нельзя говорить, что кто-то главный. Алматынскі аналітык Віктор Каўтуноўскі адзін з першых прадказаў сыход Назарбаева з пасады прэзідэнта за некалькі месяцаў да гэтага. Тады мала хто паверыў. Цяпер эксперт упэўнены, што ў краіне створаць падвойную ўладу. Эта система не очень стабильна, и я не уверен в том, что она выдержит проверки на прочность. Мне кажется, что она обязательно должна измениться в какую-то более стабильную форму. Либо это будет возврат к авторитарной президентской вертикали, либо это какое-то изменение политической системы в пользу расширения, скажем так, круга влияющих на политику персон. Яшчэ сёлета ў чэрвені на канферэнцыі 30 гадоў лідарства новы прэзідэнт Касым Жомарт Токаев не скупіўся на пахвалу ў бок Нурсултана Назарбаева. Несмотря на трудности и критику, Нурсултан Абишевич никогда не сворачивал с пути реформ, принимая на себя ответственность за стратегически важные проекты. К ним относится и строительство новой столицы. Это эпохальное решение. А ўжо праз паўгады ў дзень першага прэзідэнта другі прэзідэнт абмежаваўся паштоўкай у сваім туітэр-акаунце, суха павіншаваўшы грамадзянаў краіны. А кім застаўся для іх Назарбаев і ці мае ён нейкі ўплыў? Я считаю его просто бывшим президентом. Я думаю, он не влияет ни к чему. Нет, Эльбасы тоже занимается. Он как бы решает все вопросы. Он первый президент. Назарбаева я считаю хапуном номер один. Воришка. Бывший президент? Не знаю. Ну, наверное, также какие-то полномочия он за собой оставил после того, как ушел. Гэты год у Казахстане быў багаты на пратэсты. Улетку паліцыя разганяла мітынгі ў Алматы, Нур-Султане ды і іншых гарадах. Народ уже устал уже за 30 лет. Вот эта лживость уже, все уже, прошло уже. Народ уже не хотят быть дураками. Молодежь хочет свою инициативу проявлять, да. Калі народ стаміўся, то чыноўнікі не стамляюцца раздаваць Назарбаеву пасады і статусы лакальнага і міжнароднага маштабу. 29 лістапада ў Ташкенце на другой кансультатыўнай сустрэчы кіраўнікоў краінаў Цэнтральнай Азіі Назарбаеву надалі статус ганаровага старшыні. Ян Вярбіцкі, Ігар Віняўскі, Белсат. Застаемся ў замежнай тэматыцы. Страляніна і смерць дзіцяці ў Кіеве. Якім чынам Кітай узмацняе кантроль над інтэрнэтам, а таксама якая краіна далучаецца да НАТО. Пра гэта і не толькі ў аглядзе навінаў замежжа. Ірына Дарафійчук. Киевская полиция расследуе страляніну, якая адбылася напярэдадні ў цэнтры гораду. Зламыснік цэліў у кіроўцу аўтамабіля, аднак трапіў у 3гадовае дзіця, якое было ў салоне. Ад атрыманага ранення хлопчык памёр у машыне хуткай дапамогі па дарозе ў шпіталь. Паводле украінскіх медыяў, за стырном аўтамабіля быў дэпутат Кіеўскай абласной рады ад блоку Пятра Парашэнкі Вячаслаў Собалеў. Былы намеснік старшыні ўправы кампаніі «Нафтогаз Украіны». Паліцыя затрымала падазраваных у страляніне, вядуцца следчыя дзеянні.
У Китаі ўвялі абавязковае сканаванне твараў карыстальнікаў смартфонаў для падлучэння да мабільных сервісаў. Паводле ўладаў, гэткая захада мае абараніць законныя правы ды інтарэсы грамадзянаў у кіберпрасторы. Улады краіны шмат гадоў змагаюцца з ананімным выкарыстаннем інтэрнэту. Як і раней, для атрымання мабільнага нумару ў Кітаі патрэбны дакумент з фотаздымкам. Цяпер жа фота будуць параўноўваць са сканам твару, каб пераканацца, што карыстальнік перабывае ў сетцы пад сапраўдным іменем. Паўночная Македонія далучылася да НАТО. Дзяржсакратар ЗША Майк Пампео паведаміў у сваім твітары, што афіцыйны Вашынгтон ратыфікаваў пратакол аб далучэнні краіны да Паўночна-Атлантычнага альянсу. Апроч далучэння Паўночнай Македоніі да НАТО, кіраўнік гэтай краіны Стэва Пендароўскі называе прыярытэтным і далучэнне да еўразвязу. У Мадридзе пачалася канферэнцыя ААН, прысвечаная зменам клімату. Удзел у ёй бяруць прадстаўнікі 196 краінаў, у тым ліку 50 кіраўнікоў краінаў і ўрадаў. Падчас саміту абмяркуюць выкананне ўмоваў парыжскага пагаднення для абароны клімату, падпісанага ў 2015 годзе. Тады 190 краінаў свету дамовіліся прымаць захады для таго, каб стрымаць глобальнае пацяпленне, між іншага скарачаць выкіды вуглякіслага газу ў атмасферу. Канферэнцыя ў сталіцы Іспаніі працягнецца да 13 снежня. Ірына Дарафейчук, Белсат. Жыллё ёсць, але жыць у ім немагчыма. З гэткім парадоксам сутыкнуліся жыхары Магілёва. Некалькі месяцаў таму ў абласным цэнтры здалі ў эксплуатацыю дом, гэта так званае сацыяльнае жытло, але пакінулі мноства хібаў, якія не выпраўленыя і да сёння. Чаму, высвятляла Вольга Васильева. Дом номер 51 по вуліцы Крывуліна ў Магілёве здалі яшчэ 30 жніўня. Але жыхары дагэтуль не могуць ні засяліцца, ні зрабіць ремонту. Бо ў будынку ніяк не ўключыць ацяпленне. Как будто вы в холодильнике, наверное. Потому что на улице, что здесь, мне кажется, здесь даже больше холода. Менавіта праз холод і вільгаць у кватэрах забудоўнік Магілёўскі домабудаўнічы камбінат не можа выправіць сваіх хібаў. А жыхары іх налічылі вельмі шмат. На балконе недокрашены стены, висят куски краски, не заделана до конца пена, не убрана. Окна установлены не своих размеров, и с них сильно задувает по бокам. У суседнім пакоі таксама брак. На акне пашкоджаная гумка. У купальні пайшла расколіна па сцяне. Суседзі Тамары наракаюць на пабітыя дзверы і няроўную падлогу. Проваливается под радиаторными батареями ламинат. Сделана плохая стяжка. Особенно в спальной комнате. Здесь ничего не сделалось. Как было проваливание, так оно и есть. Дом будаваўся паводле указу кіраўніка краіны нумар 240 як сацыяльнае жытло. Таму большасць жыхароў гэта шматдзетныя сем'і. Представители застройщика говорили: а какая вам разница, вам сделали, берите, что вам дали. Вы же все равно бесплатно получаете жилье. Извините, мне за эту квартиру в месяц надо платить 350 рублей кредита. Уласнікі кватэраў пакуль жывуць хто ў інтэрнатах, хто ў арэндным жыллі. Але ўсе яны, згодна заканадаўству, мусяць з'ехаць адтуль і засяліцца ў свой новы дом у лютым. Ці змогуць яны гэта зрабіць без цепла і ремонту? Изначально, если брать, рассматривать законодательство, должны сдаваться сначала все наружные коммуникации, должны сдаваться электрические станции, к которых они идут, потом должны сдаваться дома. У нас в связи с тем, что неправильно идет последовательность по пускам, сначала почему-то сдаются дома, потом сдаются коммуникации. Перш чым у кватэрах з'явіцца цяпло, трэба ўвесці трансфарматарную падстанцыю. За гэта нясе адказнасць энерганагляд. Відавочна, на нейкім этапе документаабароту адбылося затрыманне. Основной был вопрос – это подача напряжения на данный дом по постоянной схеме. В настоящее время этот вопрос решен, все разрешительные документы получены. И в данный момент Могилевские электрические сети городские производят подключение трансформаторной подстанции. И буквально вот сегодня либо завтра будет подано напряжение на дом. Як толькі жыхары паўсталі, праблема стала развязвацца. Прадстаўнік арганізацыі замаўляльніцы абяцаў, што ўжо на гэтым тыдні у 51-м доме па вуліцы Крывуліна будзе ацяпленне. А зваротаў жыхароў аб неякасным адштукаванні кватэраў без увагі не пакінуць. Жыхарам хочацца верыць у вуснае абяцанне, але яны чакаюць і афіцыйнага адказу на свае прэтэнзіі. Вольга Васильева, Белсат.
У сярэдзіне тыдня надвор'е ў краіне пачне мяняцца з халоднага на больш цёплае. Тэрыторыя апынецца пад уплывам атмасферных франтоў і паветраных плыняў заходняй Еўропы. А ўжо заўтра сіноптыкі абяцаюць невялікі снег і галалёдзіцу да +2. У сераду па краіне пройдзе кароткачасовы мокры снег з дажджом, а ўдзень будзе да +5. Пры канцы тыдня сіноптыкі абяцаюць невялікія кароткачасовыя дажджы, месцамі туман і да 5-6 градусаў цяпла. А ў студыі аб'ектыву для вас працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.